Свята адкрыцця новага магазіна «Санта» атрымалася радасным і прыемным. Перад уваходам на вуліцы стваралі вясёлы настрой аніматары і роставыя лялькі. Супермаркет у мікрараёне Бярозаўка грунтоўна перафармавалі. У гандлёвай залі зрабілі шырокія праходы, паставілі сучаснае абсталяванне і тэматычныя астраўкі. Знайшлося месца і піцэрыі. Тут прама на месцы з першага дня стануць выпякаць піцу па італьянскіх рэцэптах менш чым за 6 рублёў. На плошчы ў 540 квадратаў паставілі каля 10 тысяч найменняў тавараў. У прыватнасці, тут ёсць усе звыклыя аддзелы, ды яшчэ з павышаным выбарам малочных прадуктаў, мяса і каўбас. Акрамя таго, прадстаўлена зона свежых гародніны і садавіны, у тым ліку трапічнай. Яшчэ адно адрозненне ад іншых падобных магазінаў – рыбны аддзел з прадукцыяй з Атлантыкі. Будзе працаваць і кулінарыя з паўфабрыкатамі і гатовымі вырабамі, такімі як салат і сушы. Запрацуе і ўласная пякарня, каб здоба паступала на прылавак яшчэ гарачай. Мне всегда этот магазин очень нравился. Здесь можно все купить. Вот. Я очень ждала, когда откроется, честное слово. Я, честно говоря, ходила по магазину и не могла понять, за счет чего прибавилось место, потому что все осталось на месте, но реально очень большие проходы. Если раньше здесь были огромные отделы, где нужно было прям протискиваться и как-то втягивать живот немного, то сейчас можно ходить, никого не заденешь сумкой, очень круто. Нагадаем, сетка магазинов «Санта» уваходит у вядомый брэсцкий холдинг. Усяго ж у гандлёвую сетку уваходит больше за 100 розничных магазинов, а агульная колькасть работников складая каля 4 тысяч человек. Артём Дзеранчук, Александр Воронин, телерадиокомпания «Брест».